У школе мы мусили кожны дзень ісці ў царкву. Я ведаў, што царква вучыць пра гомасексуалаў і што это evil. І я ведаў, што калі яны могуць нагэтулькі памыляцца ў гэтым сэнсе, пра што яны яшчэ могуць памыляцца? Нью-Йорк, што я ведаў, была страшэнная карупцыя, страшэнны crime. У public school ісці, так там Бог ведае, што рабілася. Там ужо прыходзілі з нажамі ці што, і там былі такія, gangs. Тут Алена Радкевич, прывітанне, і я зноў прадстаўляю вам свайго суразмоўцу. Мы запрашаем на сцэну нашего гостя танчыка. Гэта прагучала са сцэны ў Менску 30 гадоў таму, калі сюды ўпершыню прыехаў з канцэртамі спявак, які стаў культавым у Беларусі. Богдан Андрусышын нарадзіўся і вырас у ЗША, у беларуска-украінскай сям'і. Данчык, ты хадзіў ва ўкраінскую школу ў Нью-Йорку. Яна называлася «Школа святого Юрія» альбо «Сент-Джордж». Это была католицкая школа, и там вучили монашки и священники. Заўсёды была англамоўная, там один курс быў украінскай мовы. Ну и религия. Я мушу сказать, что я першы скончыў гэтую школу. Это было ад kindergarten. Ад садочка 10. Ад садочка до 12. Это значит пачатковая школа плюс high school. Пахвалюся, што я там, каб прыз было дастаць, там грошы было $500 лепшы студэнт з рэлігіі, $500 лепшы студэнт з украінскай мовы і $1000 агульны студэнт. Так я ўсе 3 дастаў, але вельмі цешыўся, што рэлігію дастаў, бо ніколі не быў рэлігійным. І ведаў, што каб дастаць гэтыя грошы, проста трэба быць папугаем. І ўсё казаць так, як яны кажуць. І тут не трэба было нічого думаць. Ваша сям'я наогул не была рэлігійная? Ніхто ў сям'і не быў рэлігійны? Не, баба Міля была рэлігійная. Яна была каталічка. Я памятаю, што калі ей на століка стаяла такая, такія іконкі. Маці баба Мілі, это Зофія Лычкоўская, это моя прабабка. Теперь у нас висит иконка Христа, а сзаду написано ейной рукой целый там лист, что яна молилася до этого Христа, каб нешта, каб лотерею выиграть. Кто молился? Вот это Зофия Лычковская. Прапрабабка. Мне это есть. Ага. И тады арыштовали этих двух. Ці Ивана Луцкевича, ці там Антона, ці Иван помер. І яна тады ўсё казала, ніколі нельга з бздуры нейкія маліцца, а цешыцца з таго, што маеш. І вот якое напаткала яе. Так яна for sure была рэлігійная. А бабця вельмі любіла касцёлы, архітэктуру, гэтыя абрады. У яе Будда стаяла на галоўным месцы, вельмі прыгожы мрамарны камін быў у лівінгруме, Будда стаяць. Спецыяльнага Тутанкамона яна камісіявала, каб ёй намалявалі на парадным месцы Тутанкамон. Над ейным ложкам вісела Божая Маці Чэнстахова чорная. У кухні нейкае афрыканскае боства. Яна вельмі цікавілася вот такімі рэлігійнымі, містычнымі. Я думаю, наогул мы ўсе былі агностыкі. І з этой узнагародай рэлігійнай, што ў школе была, яны былі вельмі незадаволеныя. Манашкі і святары, якія вучылі, што я ўсё ж такі атрымаў найлепшыя адзнакі з рэлігіі, таму што я ім вельмі даваў у шкуру з гэтым всім. А чаму я? Таму што ўсё, што яны вучылі, было ў канфлікце з тым, што я ведаў пра сябе. Я ведаў, што царква вучыць пра гомасексуалаў, і што это evil, і это збуджэнцы. Д'ябальшчына. Так, і я ведаў, што калі яны могуць нагэтулькі памыляцца ў гэтым сэнсе, пра што яны яшчэ могуць памыляцца. Ну і я заўсёды задаваў ім такія непажаданыя пытанні, так што яны мне, памятаю, давалі эту знагароду праз скаленыя зубы такія. Незадаволеная была та сестра Мартин. Але нягледзячы на складаныя адносіны з рэлігіяй, калядкі ў тваім выкананні зачароўваюць беларускую аўдыторыю.
Паслухаем фрагмент канцэртнага запісу з Менску 30 гадоў таму. Салкады грышка ладзілі дуду, пане сяліцца з ёй на каляду, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду з ёй на каляду. Все ж рэлігійныя святы вы адзначалі, як і ўсе вакол вас. І вельмі любілі, і гэта асабліва каляды. У нас фактычна яны былі два каляды, бо бабця была каталічка, рэма-каталічка і баба Міля, і таму мы мусілі святкаваць. Так як амерыканцы ўсе, 25 снежня. І сапраўды тады адчувалася найбольшая каляды, бо ў Амерыцы ўсе святкавалі тады. Мы проста гэта рабілі ў Канерыкет штогоду. Маміная сестра жыла 2,5 гадзіны з Нью-Йорку, Канерыкет, Хартфорд, і там мела дом, і вельмі заўсёды так прыгожа, ёлка, падаркі, толькі сям'я, пачынаючы з пакалення баба Міля, баба Яня, бацькі і мы, 4 пакалення. А мама моя праваслаўная па бацьку, а бацька мой грэка-каталік, уніят. Украінец. Украінец, так это не ягоныя каляды, бо украінцы там трымаліся да гэта старого календара, і это было 7 студзеня. Ну і ты ж грэка-каталік, значыць, на каляды з бацькам ва уніяцкую царкву. Каб у царкву мы хадзілі на каляды, я не памятаю. Мне уже столькі этой царквы было ў дзяцінстве, што... Маеш на увазе школу? Школу. У школе мы мусілі кожны дзень ісці ў царкву. Перад школай, значыць, заняткі пачыналіся недзе 9, а 8 трэба было ісці спачатку на цэлую службу Божую ў царкву. Ну, у мяне вот нешта было, што я гэта не карэнна не мог это ўсё верыць і не любіў, і мне ташніла, і трэба было то стаіш, то кленчыш, потым мусіў прыслужваць altar boy з гэтым кадылам, штомесяца трэба было ісці на споведь. Памятаю, я грішны, сповідаюся за всі свої гріхи, жалую і обіцюю поправу, прошу покуту і розгрішення. А скажи мне, калі ласка, ад дзіцячых гадоў потым ты калі-небудзь у дарослым жыцці хадзіў да споведзі? Не. Але я памятаю, што я заўсёды казаў, толькі я выйду з гэта, ногой не ступлю. У царкву? Так. А зусім неправда, бо кожны раз, як я, скажем, у Нью-Йорк цяпер еду, заўсёды заходжу у касцёл проста як месца медытацыі, спакою. Безплодных ад і статых. А чаму гэта ваша сям'я такая нерэлігійная, пакаленне тваіх бацькоў, прынамсі, чаму аддалі ўсё ж цябе ў гэтую рэлігійную школу? Толькі дзеля таго, што была украінская? Гэта былі 70-е гады. У 70-е гады быў такі выпадак, што New York Daily News, гэта такі таблоід, самы галоўны амерыканская газета, на вокладцы, это, я не ведаю, 74-й год, ці што, Ford to City. Drop dead. Форд сказаў гораду Нью-Йорку, каціцеся. Бо горад Нью-Йорк папрасіў, банкрутства было, і папрасіў федэральныя сродкі выратаваць горад, бо была страшэнная карупцыя, страшэнны крайм, гвалт, мардэрствы, тады быў забойствы. На страйку былі паліцыянты, garbage workers, тыя, што смецце. Гэта быў той Нью-Йорк, што я ведаў. Public school ісці, так там Бог ведае, што рабілася, там ужо прыходзілі з нейкімі ножамі ці што, і все там і чорныя, і партарыканцы, і там былі такія, гэнγκс. Было страшна нават на вуліцу выходзіць. І таму... З меркавання ў бяспекі. З меркавання ў бяспекі, і, канешне, яна каштавала. Гэта была платная школа. Гэта платная школа, але бацькі, першае пакаленне, што прыехала, усе не мелі аж такія добрыя заплаты, а мелі па 2 дзяцей, скажам, і мусілі аддаваць. І зараблялі ўсё ж эмігранты, зараблялі на тое, каб дзяцей аддаць у платную школу. Так, а тады да калядаў вяртаючыся, а ўжо другія каляды, гэтыя украінскія, гэта ўжо мама рабіла, заўсёды рабіла такі вялікі стол, і все гэтыя 12 страваў. І там у нас былі больш украінцы, бо украінцы ў Нью-Йорку святкавалі якраз у гэты дзень. Учора з вячора, учора з
вчора засвятила зора, засвятила зора. Значыць, штодзённае наведванне службаў гэта быў абавязак школьны, а ўжо ў свой вольны час, у выходныя дні ваша сям'я ў царкву не ногой. Мама отправляла нас с батьком и с братом, а сама не хотела идти. Чего раптом отправляла? А там были все украинцы в этом районе, украинскую церковь. И она сказала, это не моя церковь, я не мушу это. Бо белорусскую она ходила, коли мы там у Бруклин поедем, так и она ходила. Але так само не тому, что она так потребовала молиться, ті что, а з політичних причин підтримати церкву, бо без церкви не буде нічого. Ну так і церква цементувала еміграцію. Альбо там, гляді, я кажу, вёска була, а що-то я вас в церкві не бачила. Мама каже, ну лезуть от такі питання, якое це справа, це вельми інтимна реч, правда? Не, але так, это всем так отправляла нас разом. Расповед про центр Нью-Йорку, а ўсё выглядае як у звычайным мястэчку беларускім. Такое было, так. И я кажу, что нават до сённяшняга дня это настолькі укаранённое уже калі з маленства тебе. Я нават теперь я у хожу ДНК уже. И у ДНК и я перехрещиваюсь, калі там нешта и смеюсь сам себе. У якіх ситуациях перехрещиваешься? Ну, скажем, там, до доктора идут, и что, и, ну, на всякий выпадок, такие агнатеисты. Як мама вот теперь недавно померла, муж сказать, что так само мне вельми приемно было, что это церковный обряд был, и отпевание, и белорусский хор наш это из церкви спевал. А як, скажем, як батька помирал, так это госпис был у хаті. Так і його запиталися, видать, кажуть, час уже, може, ви хочете, у вас є некий священник, так і, no. Батька? Так. Так і ми всі здивилися, що абсолютно це нам не потрібно було. А мама навіть яна не могла витримати забабони різні. От як перед тим, як летиш недзе, щоб посидіти там. Ага, присядем на дорожку. Некая там Галя Рудник, ой, почекай, сесть. Мама просто скаяла зуб, каже, не могу этих всіх. А мама і тата твои венчаліся? І не венчаліся ў гэтай украінскай церкве. Што я памятаю, што мама не пераходзіла на эту грэка-каталіцкую, але яна заўсёды казала, што там было падчас службы нейкая такая частка, што маладую бяруць недзе ў бок, і там спецыяльную нейкую малітву ачышчаюць жанчыну. Кіна сказала, я не буду рабіць. І дазволілі ўсё роўна. Ну. Там нешта такое, я 100% не ведаю, але нешта такое, што жанчына ёсць нечыстая. З мамай не праходзіў такі варыянт, што прымусіць яе рабіць тое, чаго яна не хоча? Не? Мела характар. Каханая, не плач па шчасці, мне слёз твоих шкода до слез. Хай ледянит душу мороз. Каханая, не плачь по счастью. Не плачь по счастью, мне слез твоих шкода до слез. Бог
дасць, не будзе злым наш лёс. Сустрэцца нам яшчэ пашчасціць, каханая, не плач па шчасці, мне слёз тваіх шкада да слёз. Каханая, не плач па шчасці, мне слёз твоих шкада до слёз. Хай ледянить душу мороз,